Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» у Міністэрстве дзяцінства. Традыцыйна сустракаемся тут у нядзелю ўвечары. І сёння мы працягнем гутарку, якую распачалі тыдзень таму. Зноў рада вас бачыць, паважаныя міністры, ганаровы госць. Вітаю вас. Вітаем. Прывітанне. Ну і каб не забываліся нашыя тэлегледачы, давайте нагадаем, хто з вас які міністр, калі ласка? Я міністр шанавання піянераў-герояў. Я міністр памяці пра мінулае. Я міністр падзякі за мір. Дзякую, сябры, но я прадстаўлю вас. Гэта ганаровы госць нашага пасяджэння, дырэктар Мухавецкай сярэдняй школы Степанюк Тацяна Васильевна. Паважаныя міністры, вы памятаеце, што я вам давала заданне на мінулым тыдні пазнаёміцца з работай паста памяці. Нават Міністэрства дзяцінства вас адправіла ў камандзіроўку. Скажыце, даражэнькія, вы справіліся з заданнем? Так, канешне. Малайцы, а вось як вы справіліся? Мы зараз з тэлегледачамі і паглядзім, калі ласка. Сябры, а зараз мы з вамі ў Брэсцкай крэпасці. Менавіта тут нясуць варту памяці хлопчыкі і дзяўчынкі, для которых шанаванне подзвіга герояў вялікай айчыннай вайны вялікая каштоўнасць, а таксама магчымасць выканаць свой абавязак грамадзяніна і патрыёта. Паважаныя сябры, вы прыбылі ў караульнае памяшканне паста памяці. Ён быў створаны 4 сакавіка 1972 году. У 2025 годзе пасту памяці споўнілася 53 гады. За гэты час варту памяці неслі 104 тысячы юнаармейцаў. Ад кожнай установы адукацыі горада Брэста складаецца мемарыяльны атрад з 33 чалавек, у склад якога ўваходзіць ганаровая варта 25 чалавек. Кожны мемарыяльны атрад нясе варту памяці адзін раз у год 7 дзён на тыдзень з чацвярга па сераду. Час нясення варты ў вечнага агня кожнай змены 15-20 хвілін, у залежнасці ад умоў надвор'я. Зараз мы з вами знаходзімся ў рытуальнай зале, дзе праходзяць усе пастраення ганаровай варты, рытуал адпраўкі змен для заступніцтва на пост, сустрэчы змен, якія прыбылі з паста, заняткі па страявой падрыхтоўцы, а таксама розныя урачыстыя мерапрыемствы. У першы дзень нясення варты праводзіцца рытуал вынасу сцяга паста памяці. І перад ім юнаармейцы ва ўрачыстай абстаноўцы прымаюць клятву. Равнять. Мирно. Начальник гоноровой варты привести отряд к клятве. Есть. Заступаючи на гоноровую варту. Заступаючи на гоноровую варту. На пост номер 1. На пост номер 1. Для вечного огню Брэсцкай крэпасці герой. Для вечного огню Брэсцкай крэпасці герой. Клянуся. Клянуся. Быть достойным памяти героев. Быть достойным памяти героев. Якие отдали свое жыццё у боях. Якие отдали свое жыццё у боях. За свободу и незалежность нашей родзімы. За свободу и незалежность нашей родзімы. Клянуся. Клянуся. Трымаць у руках сваіх зброю так моцна. Трымаць у руках сваіх зброю так моцна. Як трымалі яе абаронцы Брэсцкай крэпасці. Як трымалі яе абаронцы Брэсцкай крэпасці. Клянуся. Клянуся. Святасцю гэтых магіл. Святасцю гэтых магіл. Што буду стойка. Што буду стойка. Як належыць юнаармейцу. Як належыць юнаармейцу. Ахоўваць пакой воінаў. Ахоўваць пакой воінаў. Загінуўшых у баях за Брэст. Загінуўшых у баях за Брэст. Калі ж я парушу гэтую клятву. Калі ж я парушу гэтую клятву. Няхай мяне настігне. Няхай мяне настігне. Суровае пакаранне сяброў. Суровае пакаранне сяброў. Ганьба берасцейцаў. Ганьба берасцейцаў. Отряд вольно. Каб вызначыць лепшую ганаровую варту, на гэтым экране настаўнікі штодзень ставяць адзнакі па 5-бальнай сістэме. Таксама кожнаму юнаармейцу выстаўляюцца індывідуальныя адзнакі. І ў канцы нясення варты лепшыя юнаармейцы ўзнагароджваюцца знакамі штаба паста памяці.
За перыяд несення варты памяці мемарыяльным атрадам выпускаецца 3 баявых лістка, насцен газета «Юнаармеец», пошукавая работа і экран да пошукавай работы. Перед вами стенд кіраўнікі паста памяці. У сённяшні момант кіраўніком паста памяці з'яўляецца падпалкоўнік у запасе Чыкалаў Ігор Михайлович. Перед вами выстава пошуковых працаў і экранаў да пошуковых працаў, якія занялі першае, другое, трэцяе месца ў мінулым навучальным годзе. Перед вами комната побыту, у якой юнаармейцы кожны дзень праводзяць сябе ў парадак перад заступленнем на пост. Прасуюць ваенную форму адзення, кожны сам сабе. У гэтым памяшканні размешчаны 2 навучальных месцы. Навучальнае месца па агнявой падрыхтоўкі, дзе юнаармейцы кожны дзень трэніруюцца ў забеспячэнні магазіна навучальнымі патронамі, праводзяць няпоўную разборку аўтамата Калашнікава, таксама вывучаюць яго устройства. Скажите, калі ласка, што пост памяці значыць менавіта для вас? Мой дзед Сергей Емельянович ваяваў, быў пад акупацыяй, быў паранены пад Одарам, і ён для мяне сімвал мужнасці і стойкасці. Я ганаруся тым, што я нашчадак такога чалавека. І таму пост памяці гэта вельмі важная частка майго жыцця. Наш асноўны абавязак, каб гістарычная памяць аб подзвігу нашага народу захавалася. Як вы мяркуеце, чаму ўсім дзецям трэба захоўваць памяць пра падзеі Вялікай Айчыннай вайны? Я лічу, што вельмі важна шанаваць памяць герояў, якія ваявалі за свабоду і незалежнасць нашай радзімы. Гэта наша мінулае, і мы павінны яго памятаць. Зараз мы знаходзімся ў музеі «Хлапчукі бессмяротнага Брэста», які прысвечаны дзецям, абаронцам Брэсцкай крэпасці і падлеткам, якія ваявалі супраць ворагаў разам з дарослымі, і гісторыі паста памяці. Перад вамі фотаздымак 5 выхаванцаў музыкальнага ўзвода 333-го стрэлковага палка. Петя Клыпа, Петя Васильев, Коля Новікаў, Яхім Ліск і Лёня Михайлов. Усе яны з першых хвілін вайны сталі на абарону сваёй радзімы, хадзілі ў разведку і за вадой, здабывалі боепрыпасы і харчаванне, выконвалі даручэнні камандзіраў. Самым юным абаронцам Брэсцкай крэпасці быў Петя Кацельнікаў, таксама выхаванец музыканцкага ўзводу. На пачатак вайны яму было ўсяго 12 гадоў, а пасля яе заканчэння ён вырашыў звязаць свой лёс з абаронай айчыны. Зенкіна Валя, дачка абаронца крэпасці. Нямецкі афіцэр загадаў Валі ісці і перадаць камандаванню крэпасці, каб байцы здаваліся ў палон. Валя пайшла і перадала патрабаванне нямецкага афіцэра, але адмовілася вяртацца назад. Яна дапамагала перавязваць параненых, здабывала боепрыпасы, здолела выйсці з крэпасці. Удзельнічала ў падполлі, затым пайшла ў партызаны. Аляксандр Бабкоў, сын абаронца крэпасці, быў цяжка паранены. Урачы змагаліся за яго жыццё больш за 14 месяцаў. Назаўжды Аляксандр захаваў падзяку ў сваём сэрцы, таму вырашыў звязаць сваё жыццё з лячэннем людзей. 7гадовая Смірнова Зоя дапамагала сваёй маці, якая была адным з арганізатараў падполля горада Брэста. Аднойчы Зоя з вуліцы Інтэрнацыянальнай на вуліцу Гоголя перанесла ў кошыку з лялькамі гранату, пісталет і компас. Затым разам са сваёй бабуляй яна пайшла ў партызаны. У гонар 50-годдзя паста памяці і за вялікі ўклад у патрыятычнае выхаванне моладзі горада Брэста пост памяці указам прэзідэнта Рэспублікі Беларусь у 2022 годзе быў узнагароджаны дыпломам за духоўнае адражэнне. Мы таксама аднеслі свае кветкі да вечнага агню, ушанавалі памяць герояў хвілінай маўчання, а яшчэ заўважылі, што тут ёсць заўсёды кветкі і няспынна прыходзяць людзі, а гэта значыць, што Беларусь памятае.
Хочу вам падзякаваць, паважаныя сябры, вы зрабілі проста неверагодную работу. Вы настолькі сур'ёзна аднесліся да тэмы і таксама ушанавалі памяць герояў вайны. І я ведаю, што Мухавецкая сярэдняя школа мае вельмі высокі ганаровы статус. Вы школа міра. На сённяшні дзень патрыятычнае выхаванне мае вялікі сэнс. Дзеці ўжо не толькі ведаюць аб вялікай адчыннай вайне, але і ведаюць о каштоўнасці міру. Дзеці нашай школы прымаюць удзел у патрыятычных акцыях, наведваюць помнікі. Прысваенне статуса школа міра – гэта вынік патрыятычнага выхавання нашых вучняў. Яны на сённяшні дзень абавязкова павінны помніць о героях, якія здабылі мір, каб сёння нашы дзеці маглі вучыцца, гуляць, наведваць сваіх сяброў і сёння бавіць свой час. Я хочу сказаць, што таксама вашыя сябры з Мухавецкай сярэдняй школы са статусам школы міра даслалі да нас свой цудоўны відэазварот. Гэта відэазварот падзяка, і гэтую гутарку пра дзень памяці і смутку я хочу, каб мы завяршылі падзякай за мір. Дорогие сябры, вас вітає Мухавецкая сярэдняя школа. С 2024 года школа носит гоноровый статус школы мира. Мы с великой цікавостью вывучаем историю родного края, занимаемся пошуковыми работами и чуло захоўваем память про героев и ахвяров Великой Отечественной войны. Мы ведаем, что наша краіна стала свободной и незалежной дзякуючы подвигу наших продков. Сёння мы живем у прыгожай краіне Беларусь. Наше детство счастливое, над нами мирное небо. Мы радуемся солнечному ветру. У нас есть мары, планы, и мы упевнены, нас чакае счастливое будущее у нашей краіны. И за гэтую упевненность, святло, радость и мир мы разом кажем «Дякую». Дзякуем вашай школе за такі зварот. Яшчэ хочу запрасіць нашых тэлегледачоў таксама прыняць удзел у гэтай эстафеце падзякі за мір, і калі ласка, дасылайце на наш тэлеграм-канал свае звароты, якія мы абавязкова апублікуем на Дзень незалежнасці 3 ліпеня. Ну а зараз, паважаныя сябры, надышоў час падвесці вынікі. Што скажаце, сябры? 22 чэрвеня у Беларусі гэта дзень памяці і смутку. Менавіта ў гэты дзень у 1941 годзе і распачалася Вялікая Айчынная вайна. Пачатак вайны стаў трагедыяй для ўсяго беларускага народа. Дзякуючы подзвігам нашых продкаў, фашызм быў пераможаны, а на нашай зямлі усталяваўся мір. Шанаванне герояў вайны і мірных грамадзян маральна абавязак кожнага беларуса, у тым ліку і самых юных жыхароў нашай краіны. Дзякуй, сябру. Тацяна Васильевна, калі ласка, азнаёмцеся з высновамі нашых міністраў і, калі згодны, ставце свой подпіс. Згодна. А мы ухваляем, паважаныя міністры, вашае рашэнне пячаткай. Дарагія тэлегледачы, я ўсім жадаю шанаваць нашу любімую краіну Беларусь, жыць пад мірным небам, здароўя, шчасця, усмешак і поспехаў. І на гэтым пасяджэнне Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо сустрэнемся вельмі хутка на чытанцы. Дарагія сябры, мы з вами даведаліся, як дзеці нашай Брэсцкай вобласці захоўваюць памяць пра гады Вялікай Айчыннай вайны, а таксама памяць пра вялікую трагедыю. Мы з вами упэўніліся, што дзеці ведаюць кошт міру, а таксама упэўнены, што разам зрабіць нашу краіну яшчэ больш прыгожай мы можам стараннай і руплівай працай. І сёння мы разам з вами прачытаем верш Віктара Шымука «Лёгка нам нічога не даецца». Лёгка нам нічога не даецца, лёгка мы ніколі не жылі, лёгка не куецца і не жнецца, лёгка не бывае на зямлі. Глянь, у Мінску выраслі палацы,
Глянь, у Брэсце зелені прыбой. Гэта ўсё здабыта нашай працай, нашымі рукамі, сябар мой. Нават птушкі жыць не хочуць лёгка. Гнёзда ўюць, гадуюць птушанят. Не магу глядзець на абібокаў, хоць між нас сустрэнеш іх няшмат. З гэткімі не думаю раўняцца. Перад намі светлы, ясны шлях. Мы радзіму праслаўляем працай на будоўлях, фабрыках, палях. Хоць нічога лёгка не даецца, хоць ніколі лёгка не жылі, добра нам і жнецца, і куецца, добра нам на бацькаўскай зямлі. Вось такія добрыя словы напісаў паэт. А мы ж развітваемся з вами, сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!